Супрацоўнікі дзяржаўтаінспекцыі сумесна са спецыялістамі беларускага таварыства Чырвонага крыжа правялі сёння ў Гомелі сумесную акцыю для аўтаўладальнікаў. На плошчы паўстання інспектары выбарачна спынялі аўтамабілі. На гэты раз правяралі не дакументы, а веды і навыкі аказання першай медыцынскай дапамогі. Вопросы очень просты і актуальны для дарогі і просто для кожнага чалавека. Ведь на самом деле жизнь і здоровье чалавека у чрезвычайнай ситуации зависит от того, кто находится рядом. Обучен ли он навыкам оказания первой помощи, может ли он быстро, эффективно оказать данную помощь, в которой нуждается пострадавший. Супрацоўнікі дзяржаўтаінспекцыі ў сваю чаргу тлумачылі ўдзельнікам акцыі наступствы сітуацыі, калі вадзіцелі пакідаюць месцы дарожна-транспартных здарэнняў. Оставление водителем места дорожно-транспортного происшествия, участником которого он являлся, в случае, когда это запрещено, влечет наложение штрафа в размере от 5 до 25 базовых величин или лишение права управления транспортным средством сроком до 2 лет.